Аварыя ў Бабруйску недалёка ад вёскі Брожжа. У аўтобусны прыпынак урэзаўся аўтамабіль, яго накрыла жалезабетоннай плітой. Пасля чаго аўтамабіль загарэўся, вадзіцель легкавушкі загінуў на месцы. У машыне ён знаходзіўся адзін. З астаноўкі таксама нікога не было. На место здарэння выязджалі і міліцыянеры, і выратавальнікі, таксама медыкі. Машыну патушылі, жалезабетонную пліту падымалі з дапамогай пад'ёмнага крана. Потым выратавальнікі выцягнулі цела вадзіцеля. Па словах супрацоўнікаў дзяржаўтаінспекцыі, прычынай аварыі магло стаць перавышэнне хуткасці. Як вынік, вадзіцель не справіўся з кіраваннем, і аўтамабіль выехаў на ўзбочча.